Яшчэ ў студэнцкія гады некалькі вучняў захапіліся ідэямі свайго настаўніка Олега Хадыкі. Так пачаўся ўжо іх асабісты лёс, звязаны з рэстаўрацыяй. Яны вяртаюць і захоўваюць спадчыну праз аб'екты. Працэс іх працы – гэта два складніка зандажы і міражы, але ўсё пачыналася з тэатральна-мастацкага інстытута. Ніхто з нас не марыў аб этой прафесіі. У нам сустрэўся настаўнік, які нас прышчапіў да гэта. Калі вы бачыце, тут вельмі много прышчэпак. І існуе такое беларускае слово «прышчэп». У рускай мове такого одного слова няма. Прышчэп – это прывітае дерево. Так вот, прывіў да рэстаўрацыі нас Олег Владимирович Хадыка. Так мы пайшлі ў свой час за настаўнікам, і кожны ў свой шлях этой прывітасці. У выставачнай зале мастакі-рэстаўратары збудавалі тыповае беларускае мястэчка. Як і падабае класічнаму варыянту, гэта царква, касцёл, сінагога і сядзіба. На выставе копіі, фіксацыі страт і праект захавання мінскага свята-петрапаўлаўскага сабора, за 400 год існавання якога на сценах і скляпеннях бажніцы 5 разоў выконваліся роспісы. Это з існуючых храмаў самы старажытны ў Мінску. Ён знаходзіцца на Нямізе. І калі вот так вот глянуць бегла, адразу вы ўбачыце, што ён мяняў не толькі там жывапісны строй, колькі нават форму. Таму гэта проста старонкі гісторыі жывапіснай вось гэта перыяда. Галоўны прынцып у суполцы Басталія не страціць першапачатковы варыянт, а зрабіць экспазіцыйную рэстаўрацыю, аднавіць страчаны фрагмент. Добрым прыкладам таму служыць іх сцяг, які сустракае наведвальнікаў на ўваходзе ў залу.